Афера с королевским колье. Американская гістарычная драма рэжысёра Чарльза Шайера. Сюжэт фільма заснаваны на рэальных гістарычных падзеях, звязаных са справай аб махлярстве з мэтай завалодання каралямі, якія нібыта прызначаліся для французскай каралевы Марыі Антуанетты. Дзеянні авантурысткі Жаны де ля Мот Валуа дапамаглі прыхільнікам звяржэння манархіі і прыспешылі пачатак французскай рэвалюцыі. Афера стала падставай для гучна і скандальнага крымінальнага працэсу ў 1785-86 гадах. Не ўсе падрабязнасці гэтай справы усталяваныя з дастатковай пэўнасцю, а прысуды выклікалі незадаволенасць у краіне. Справа аб каралях адлюстраваная ў аднайменным рамане Александра Дюма «Бацькі», у кнізе Стэфана Цвейга «Марыя Антуанета» і іншых. Кінафільм «Афера з каралеўскім колье» быў намінаваны на прэмію «Оскар» за лепшыя касцюмы. Госцем кінаклубу сёння мастацтвазнаўца, гісторык Ягор Сурскі. Ягор, жанр фільма, які ўжо будзе дэманстравацца літаральна праз 10 хвілінаў, гістарычная драма. Якія параметры гістарычныя, эстэтычныя, зместавыя ўвогуле мусяць быць уласцівыя гэтаму жанру? Мне падаецца, перадусім, гэта гістарычная дакладнасць, праўдзівасць, гэта праца адпаведная са спецыялістамі, якія ведаюць гэту эпоху, даследуюць, каб такая рэканструкцыя гістарычная была ўсё ж такі дэталёвая, праўдзівая. Часам бывае, што праз нейкую дэталь можна цалкам поўна і дакладна апісаць цэлую эпоху. І ў гэтым фільме менавіта ролю такой дэталі выконвае гэта колье, упрыгожванне. Падаецца, што і сёння упрыгожванне яны ўжо такой ролі не граюць, як у тыя часы, калі яны перадаваліся ў спадчыну, калі мелі сваю гісторыю, сваю рэпутацыю нейкую. І вось у гэтым фільме, напэўна, і для гэтай эпохі самой па сабе упрыгожванне можа і з'яўляецца той дэталлю, якая можа раскрыць сюжэт, апісаць дакладна тую эпоху. А гістарызм, наколькі важны ён сучаснаму гледачу? Таму што сучасны глядач увогуле прывык сачыць за авантурным сюжэтам, за інтрыгай, захапляцца, любавацца касцюмамі і гэтак далей. Але гістарызм? У мінулым людзі вельмі часта імкнуцца знайсці той ідэал, якога у цяперашнім часе можа і не быць. Людзі сапраўды схільны неяк рамантызаваць мінулае, калі з'яўляецца настальгія, што ў тыя часы было лепш, што так больш не будзе. І мне падаецца, гэтая такая зацікаўленасць, яна цалкам натуральная, абгрунтаваная, таму зацікаўленасць да гістарычнай тэматыкі, яна існуе заўсёды. Нават па-за тым, ці будзе там нейкая авантура, а яна, безумоўна, ёсць, ці будзе там сюжэт такі напружаны, драматычны таксама. Але мне падаецца, што да гісторыі заўсёды існуе такая зацікаўленасць чалавечая знайсці нейкі ідэал. За гэтымі ўсімі сюжэтамі, авантурамі, вельмі сюжэтнымі авантурамі вельмі часта губляецца сэнс. Пра што гэты канкрэтны фільм? Я для сябе яго вызначыў так агульна, як роля асобы ў гісторыі. Хаця для іншых, можа, іншы аспект будзе больш істотным, больш важкім. Але мне падаецца, што менавіта так расстаўленыя акцэнты, што дапамагаюць знайсці гэты адказ аб ролі чалавека, асобы ў гісторыі. І якая роля асобы ў гісторыі? Глядзіце, гераіня, яна ёю рухаюць вельмі прыватныя памкненні. Яна гаворыць, што яна не хацела зрабіць зла ні каралеве, ні монархіі увогуле. І тым не меней у гісторыі лічыцца, што яе авантура прыспешыла хаду і пачатак французскай рэвалюцыі. Хіба асоба можа змяніць нешта?
Даўняе дыскусійнае пытанне, перадусім для тых, хто займаецца філасофіяй гісторыі. Ці асоба мае такую вызначальную ролю ў гісторыі, ці гэта, скажам, народныя масы, як вось падавалася раней у такой марксісцкай трактоўцы. І кожная эпоха, яна дае вось пэўную сваю трактоўку, сваё бачанне гісторыі. Ну, апошнім часам прыходзіць усё ж такі імкнуцца знайсці нейкі баланс вось паміж ролю асобы і народу. Асабіста мне таксама не хацелася б, я думаю, і кожнаму чалавеку, каб нейкія такія патаемныя асобы закулісныя, шэрыя кардыналы, скажем, вызначалі хаду гэтай гісторыі. Усё ж такі, ну, пры наяўнасці такіх механізмаў на сённяшні дзень, як грамадзянская супольнасць, усё ж такі хочацца і верыцца, што гэта, ну, не проста нейкі там, скажем, вось масонскі загавар вызначае гэтую хаду гісторыі, але ўсё ж такі людзі. Тым не менш, вось гэты фільм, ён дае як бы такі адказ іншы на гэтую тэму, што ўсё ж такі вельмі часта рухавіком падзеі могуць быць вось людзі нават, яны і не выконваюць такой выключнай функцыі, яны не займаюць адпаведную пасаду, але вось на гэтую гісторыю ўплываюць. Ну, мне падаецца, што ў гэтым яшчэ і майстэрства таго, хто стварае сцэнар, што сапраўды вось знайсці такую асобу, якая выводзіць вось такі характар і апісвае падзеі вось у такім як бы накірунку, калі можна сапраўды зацікавіць. А гэтай самой гісторыі можна верыць? Глядзіце, в прынцыпе, вось гэту гісторыю з каралеўскім калье, ці афёру з каралеўскім калье, ці яшчэ яна ў гістарычнай навуцы называецца справа калье. Ёй можна верыць, яна пераказваецца з пакалення ў пакаленне, ўжо столькі гадоў. Наколькі яна сама па сабе гістарычна? Гэта гісторыя, яна нейкім чынам раскрывае вось супярэчлівасць той эпохі, што з аднаго чыну, вось з аднаго боку, такое стылёвае багацце, раскоша у архітэктуры, вытанчанасць, а з іншага боку, як гэта скончылася. Што гэта скончылася рэвалюцыяй, крахам, ну і нейкая такая расплата, яна вось адбылася. І у сувязі з гэтым гэта з'яўляецца такім менавіта урокам і для сённяшніх падзеяў, для сённяшніх часоў. Вось прыгадваецца той жа палац Януковіча, так, і калі пазней увесь свет даведаўся пра гэты залаты унітаз. Ну, скажам, гэта больш такі, як бы, сатырычны план, але калі параўноўваць з той эпохай, можна зрабіць пэўныя паралелі, што такая раскоша, распуста, якая вось панавала ў тыя часы ў высокіх колах грамадства, яна не скончыцца вось без расплаты, што нейкая расплата, яна ўсё ж такі надыдзе. Гісторыя паўтараецца для розных нацыяў, народаў, для розных часоў, хіба толькі з іншым, як кажуць, аскалам. Ну, гэта тое, што і надае актуальнасць гэтым падзеям. Што сапраўды, калі мы імкнемся знайсці нейкія заканамернасці, якія былі ў гісторыі, нам прасцей арыентавацца ў сённяшнім дні, у сённяшнім часе. Рабіць нейкі, ну, я б сказаў, такі выбар правільны. Таму што вось я казаў, што не хацелася б мне верыць асабіста, што нейкая такая патаемная інтрыга можа вырашыць хаду гісторыі, можа вырашыць лёсы людзей. Мне, як грамадзяніну, як чалавеку, не хацелася, як і кожнаму з нас, напэўна. Але вось з іншага боку, часта так здараецца, што добрыя памкненні, ідэалістычныя памкненні, яны ніяк не матэрыялізуюцца. Вось часам бывае, людзі з самымі лепшымі памкненнямі прыходзяць да ўлады, ідэалістычнымі, але вырашыць ім нічога не ўдаецца. І вельмі часта хадой гісторыі кіруюць, вось, на жаль, людзі з такімі гнюснымі памкненнямі. Ну, вось гэта сапраўды тая магчымасць, калі кожны можа шукаць
свой адказ разважаць, наколькі гэта рэалістычна, наколькі гэта праўдзіва, наколькі гэта магло здарыцца тады і можа здарыцца сёння. Таму што гісторыя, яна натхняе кожнага чалавека і можа зачапіць, усхваляваць абсалютна кожнага, у чым яе вось і універсальнасць. Такім чынам, як я разумею, з вашага гледзяча, фільм далёка не забаўляльны ці не толькі забаўляльны, а ён і запатрабуе пэўных інтэлектуальных высілкаў пры праглядзе. Безумоўна, безумоўна. Таму што вось гэта сапраўды такое актуальнае для нас пытанне ролі асобы ў гісторыі, якое хвалюе не толькі вузкіх спецыялістаў, але чалавек вось можа знайсці і ў ёй такі эстэтычны вобраз той эпохі, якая, спадчына якой і дагэтуль яна ёсць, яна вывучаецца, даследуецца. Заўсёды існуюць такія і гістарычныя рэканструкцыі, і рэплікі вось тых часоў. Дзякуй вялікі, Ягор. Сёння госцем кінаклуба быў гісторык, мастацтвазнаўца Ягор Сурскі. А мы зараз, людзі 21 стагоддзя, будзем глядзець, адчытваць і спрабаваць зразумець тую далёкую афёру з каралеўскім калье, якая прыспешыла французскую рэвалюцыю.